Усім прывітанне, як заўсёды у сераду музычная рубрика «Такога вы не чулі» прадстаўляе чарговых гасцей, і нашыя госці гаротніца Мікс. Сёння мы будзем слухаць новы трэк каманды, які называецца «Лаві». Прывітанне вам. Прывітанне. Што ж, чакаем, давайте, паехалі.
музычная рубрика Еўрарадыё «Такога вы не чулі», і сёння нашыя госці гаротніца Мікс. Толькі што вы праслухалі новы трэк, які называецца «Лаві». Я так разумею, што гэты самы трэк уводзе ў EP-шку, якую вы зараз рыхтуеце да выхаду. Мы рыхтуем да выхаду. Што гэта будзе? Гэта будзе такая рэпрэзентацыя менавіта гаротніцы Мікс, так? Вы выпускалі ўжо ў гэтым вось абноўленым праекце нешта? Нет, у нас нічога няма, толькі відосы. На самой справе спадзяемся 3 песні выдаць. Адна з іх будзе вельмі старой, другая яшчэ больш старой, і вось будзе цалкам новая песня, якую зараз мы прэзентавалі у вас. І ўвогуле гэтыя старыя песні мы ніколі не запісывалі і з гаротніцай мінулай. Ага. Это вельмі старыя песні. Мы вырашылі абраць вось для такога старту, для рэстарту рарытэтныя песні, якія ўжо мы самі забыліся, спадзяемся, што слухачы забыліся і ўспрымаюць іх як нешта новае. А чаму вы вырашылі ўсё ж зрабіць апгрэйд гаротніцы старой? Чаму гэта спатрэбілася? Навошта? Ну, я лічу, што не трэба нам забываць такі круты гурт, такі круты праект. Зусім інакш, не так пафасна. На самой справе нас проста запрасілі зайграць на вяселлі канцэрт, а я сказаў, што сябры мае, мы ўжо не граем, але нешта прыдумаем, таму што вяселле справа святая, для музыкаў. Трэба працаваць, трэба граць, вось. І дзякуючы каханню людзей, вось мы аднавіліся ў такім электраскладзе. Дзякуючы каханню людзей і нашай штодзённай цяжкой працы. Слухайце, наколькі ўвогуле старая гаротніца канцэптуальна, наадварот, наколькі новая гаротніца канцэптуальна нагадвае старую гаротніцу? Вы нешта мянялі ўсё ж у той драматычнай гісторыі? Ну, мне здаецца, яна больш драматычнай, конечно. Гэта стала яшчэ больш драматычнай. Мне так не падалося, дарэчы, просто там часто было музычна, было так даволі весела, вось, а па тэкстах такой кантраст ствараўся. Вось. І, канешне, якія там старыя песні перапрацавалі, яны там тыя ж танальнасці, груба кажучы, захавалі, але новыя, яны, можа, захоўваюць гэты кантраст, але яны больш такі законцы электроннага гучання дадаюць гэтай там, не драматычнасці, моднасці. Да. Моднасці. Таму што сапраўды раней гэта хіба што быў такі шансон-аркестр, можна сказаць, панк, шансон-аркестр, то цяпер гэта, для нас нейкія новыя шляхі. Вядома, Эрык даўно па электроншчыне заганяецца. Вось. А нам цікава гэта ўсё неяк ажыццяўляць вось з гэтымі песнямі. То бок новая гаротніца, гэта ўжо такая больш сучасная дзяўчына. Валерія, ты больш сучасная? Так, больш сучасная, што не бачна. Суботу ідзе на Збіцкую. Ясна. А старая гаротніца куды хадзіла па суботах? Цэнтральны. Так. Калі параўноўваць, старая гаротніца гэта цэнтральны, новая гаротніца... Якая яна не старая? Ўсё ўжо забудь, няма... Увогуле, я так разумею, што вы рады той магчымасці, што атрымалася, што можна працягваць. Да, можна працягваць, і нават пачалі тэлефанаваць нашы былыя музыкі і прапаноўваць. Мы хочам сыграць на трубе, і на валторне таксама хочам сыграць. На самой справе вельмі класна, што вось у Эрыка знайшоўся час, Валерыя таксама пагадзілася граць, спяваць, таму што гэта нешта рабіць лепш, чым нешта не рабіць. Я пераканаўся, таму што у нас была паўза ў гаротніцы. Была нейкая паўза, там, год, 2, я не ведаю. Вось мы выдалі альбом, зрабілі прэзентацыю і пасля зніклі. І я засумаваў на самой справе, таму што, я думаю, што музыкі таксама з задавальненнем гэта робяць. Я гаротная зусім засумавала. А Эрык з намі граў даўным-даўно яшчэ ў першым складзе гаротніцы. Пасля доўга не граў з намі, а вось цяпер далучыўся з электронікай і з кантрабасам. То бок нейкія паездкі, канцэрты... Выгналі за правіны, як купіў за 10 год. Эрыка выгналі з Паліны Рэспублікі. Адкуль такі не выганялі? Што ж за такі Эрык у вас? А мы яго прынялі. Класна, дзякуй вялікі, што вы нам сёння падарылі такі добры настрой, новую песню. Вось, я нагадаю нашым слухачам, што гэта музычная рубрика Еўрарадыё «Такога вы не чулі», і сёння вы ўпершыню пачулі зусім новую песню адноўленага гурта гаротніца Мікс, ён зараз называецца, а песня «Лаві», яе можна паслухаць і ў эфіры Еўрарадыё, а таксама ў нашых сацыяльных сетках, і на нашым сайце euraradыо.fm. Дзякуй вам. Да, сустрэчы. До сустрэчы. Пока. Всего доброго.